Глядзіце, ён зноў чытае, каб ён нас так карміў, як кнігі чытае. Тимох, а што гэта ты там чытаеш? Ой, коцікі, розныя народныя рэцэпты і прымудрасці, прымаўкі беларускія. Цяжка разбіраць, але вельмі цікава. Тимох, якія прымаўкі беларускія? Гэта ж каракулі нейкія. Гэта не каракулі, боўдзіла. Гэта нейкі арабскі алфавіт. Малайчына, коцік, не дарма я вас все-таки ливеркай кормлю. Гэта арабская вязь. Ну окей, але пытанне гэта не здымае. Якія прымаўкі ты там мог вычытаць? Ну, як, гэта ж знакамітыя аль-кітабы. Тэксты напісаныя па-старабеларуску, але арабскай вяззю. Беларускія татары так пішуць. Чаго? Дзе татары, а дзе беларусы? Ты нешта зноўку цямніш, Тимох. А я зразумеў, гэта мангола-татары. Гэта яны так пісалі? Рабавалі тут усё навокал, палілі гарады і заадно прымаўкі запісвалі. Ха, рабаўнікі-этнографы, это цікавая версія. Але я зразумеў. Сёння мусім правесці лікбез. Давайте у гэтым выданні пагаворым пра такую неверагодна цікавую і унікальную з'яву, як беларускія татары. Ну, альбо, як звалі іх традыцыйна тут, татары літоўскія. Гэтая супольнасць жыве на землях Беларусі, Літвы і Польшы ўжо шмат стагоддзяў. Немала паўплывала на тутэйшую культуру, палітыку і таму вартай увагі. А таму сядайце на коней, скачаем у нашу чарговую перадачу. Давайте перанесемся ў далёкае 14 стагоддзе, другую яго палову. У нашым рэгіёне, нягледзячы на ціск крыжакоў, узвышаецца і разрастаецца Вялікае княства Літоўскае. На ўсходзе набірае сілу Маскоўскае княства, ну, якое пакуль што яшчэ візуальна мала чым выдзяляецца сярод іншых. Але цісне над усім гэтым рэгіёнам і ўсё яшчэ вызначае правіла гульні магутная Залатая Арда. Вялізная дзяржава, якая ахоплівае пад сваёй уладай велізарныя азіяцкія тэрыторыі ўжо больш за 1,5 стагоддзі, з часоў легендарнага Чынгісхана. Тимох, што ты нам тут геапалітыку разводзіш? Давай па справе. Ну, гэта абавязковая уступная частка. Пры гэтым у другой палове 14 стагоддзя Залатая Арда, скажам так, ужо не зусім такая, як яна была раней. Там ідуць бясконцыя ўнутраныя войны за права заняць трон Чынгісхана. І вось па выніку адной з гэтых войнаў пераможаны легендарным Тамерланам з Залатой Арды вымушаны быў збегчы нашчадак Чынгісхана Тахтамыш з іншымі вяршкамі залатаардынскай эліты. Як я ўжо стаміўся ў гэтай Залатой Ардзе. Спакою няма. То адныя чынгізіды лезуць, то наступныя! Як я ўжо стаміўся! Здохні, падла! Я бачу цябе, Тамерлан! Тамерлан, пацалуй мяне ў збан! Зноў лезуць! Ах вы! Ой, стоп! Я ўжо больш так не магу! Я ўжо задраўся! Я з'язджаю ад вас, кіну вас усіх, а сам падаўся ў эміграцыю, падаю на грын-карту. Всё. Сярод усіх варыянтаў Тахтамыш з кампаніяй выбралі для палітычнай эміграцыі Вялікае княства Літоўскае. Яны прыйшлі да вялікага князя Вітаўта і папрасіліся да яго ў палітычны прытулак. Ну, што праўда, ненадоўга. План выглядаў так, што яны набяруць сілаў, паклічуць з сабой Вітаўта і разам разаб'юць Тамерлана, разаб'юць іншых прыхільнікаў на трон Залатой Арды і пасадзяць там законнага спадчынніка Тахтамыша. Вітаўту гэты план спадабаўся. Ён на той час умацаваўся ўжо на сваім троне ў Вялікім княстве Літоўскім і быў гатовы да сур'ёзных здзяйсненняў. Вітаўт з Тахтамышам схадзілі ў некалькі паходаў на землі сучаснай паўднёвай Украіны, перамаглі ў некалькіх бітвах. Вітаўт нават заклаў замак каля сучаснай Адэсы і паступова уяўляў сябе валадаром вялізных тэрыторый ад мора да мора.
Дык што, Адэса наша? Ну, у нейкім сэнсе. Але гісторыя на той час пісала зусім іншы сцэнар. Вітаўт быў супергероем на землях славянаў і балтаў, а на поўдні нішто не магло супрацьпаставіць узыходнай зорцы Тамерлана. У 1399 годзе войскі Вітаўта былі цалкам разбітыя і знішчаныя падчас бітвы пад Ворсклай манголамі. Вітаўт вымушаны быў развітацца з думкамі пра імперыю ад мора да мора, а Тахтамыш і іншыя чынгізіты зразумелі, што яны ў вялікім княстве надоўга. Палітычная эміграцыя, яна такая, плануеш одно, а выходзіць другое. Мустафа, скажите, як вам живется ў эміграцыі? Ну, мушу вам прызнацца, што эміграцыя гэта ўсё ж такі, няпростая рэч. Хапае тут выклікаў, складанасцяў, турботаў і клопатаў. Але, я так прыгледзюся, дрэваў шмат, прыгажосць, трава ёсць, ёсць дзе коні пасвіць. Можна жыць. Хаця, ёсць вялікія праблемы з легалізацыяй. Ураднікі працуюць вельмі павольна, марудна. Урады адчыненыя невядома калі. Пошта працуе таксама абы-як. Ганцы не даносяць дакументаў. Грамату побыту ўжо чакаю паўгода. Вы уяўляеце? Але ўсё ж такі надумаў браць крэдыт. Іпатэчны. Каля Мірскага замку домік такі сабе прыгледзеў недалёка. Але мушу толькі звярнуцца да крэдытнага кансультанта, бо кажуць, што працэнты кусачыя. Тут трэба сказаць, што Вітаўт паступіў як добры і гасцінны гаспадар. Эліту татарскага войска ён пасяліў у Лідскім замку, той самы, які каля піўзавода, а простым татарам раздаў землі ў розных рэгіёнах Беларусі і Літвы. Апроч зямлі, татары атрымалі яшчэ асабістую свабоду, то бок па сутнасці зраўняліся з тутэйшым шляхецкім саслоўем. Адзінае, што яны не мелі права ўдзельнічаць у выбарах. Не падабаецца мне гэтая гісторыя. Яны прыйшлі, чужынцы, эмігранты, а Вітаўт ім усе льготы раздаў. Якія цікавыя размовы пайшлі ў маіх коцікаў. Але, слухайце, Вітаўт не ад дабрыні душэўнай даваў такія льготы для татараў. Татары былі цудоўнымі жаўнерамі, у дадзенай сітуацыі былі абавязаныя Вітаўту асабіста. А гэта значыцца, што станавіліся цудоўным інструментам для магчымых унутрана-палітычных разборак. Калі раптам што, Вітаўт усім мог паказаць, хто ў доме гаспадар. І хто ў доме гаспадар? Добра ці мог, што ў цябе сваіх татараў няма? У цябе ёсць мы. Вы ў мяне ёсць, коцікі. Тут варта абазначыць два важныя моманты. Па-першае, пра назву татары. Гэта ўвогуле дзіўная гісторыя. Ад пачатку татары гэта назва тюркскага племені, якое першым вынішчыў і падпарадкаваў мангол Чынгізхан, калі пачаў збіраць вакол сябе землю. Але сама назва захавалася. І на Русі ўсю гэту навалу Залатой Арды часта называлі проста татары, а не манголы ці назвы нейкага іншага племені, якое было падпарадкавана Чынгізхану. Так склалася гістарычна. І па выніку ўсё наблыталася. І цяпер так атрымліваецца, што назва татары прыклеілася да некалькіх вельмі розных народаў, якіх аб'ядноўвае толькі тое, што яны тюркскага паходжання, і мусульмане. Таму трэба проста трымаць у галаве, што мангола-татары, крымскія татары, сучасны расійскі Татарстан і нашыя літоўскія татары – гэта 4 зусім розныя гісторыі і розныя народы. Прычым, нашыя татары, іх нават зусім правільна можа і народам называць. У сэнсе, нашыя ж ад крымскіх татараў паходзяць. Не зусім так. Вось глядзіце, продкі татараў, беларускіх, літоўскіх, яны з розных рэгіёнаў паходзілі. Вось, напрыклад, была залатаардынская эліта, якая прыйшла да Вітаўта на паклон. Яны з аднаго рэгіёна. Былі татары, якіх Вітаўт узяў у палон, калі
уходил на поўдзень Украины. Это зусім іншыя рэгіёны, как у іншая народнасць. Былі татары, якія пазней даязджалі ў Вялікае княства Літоўскае. Это таксама яшчэ одна асобная гісторыя. І вось гісторыкі зараз разбіраюцца, хто, адкуль і куды. Вось, напрыклад, лічыцца, што знакамітыя караімы, это тыя татары, якія ў Троках каля замка жывуць. Яны нашчадкі палонных татараў, якіх вось з поўдня Украіны прывялі. Тое ж самае гавораць пра беларускіх татараў у Іўе. А Іўе это лічыцца сталіцай беларускіх татараў. І вось гісторыкі разбіраюцца, хто адкуль паходзіць. Пры ўсім пры гэтым, хутчэй за ўсё можна сказаць, што так як все гэтыя татары жылі ў вялікім княстве шмат стагоддзяў, яны па выніку склалі адзіную вялікую цікавую гістарычную супольнасць. Тимох, у цябе ўсё як заўсёды кручана і складана. Этносы, шментасы, давай, что попростей. Давайте попростей. Огурки. Что? Руки. Огурки это ж просто. Як бы так. Але табе не падаецца, што ты гэта ўжо зусім неяк спрасціў. Глядзіце, большая частка прывезеных сюды татар занялася на нашых землях агародніцтвам. Сустракаў такую думку, што татары агулам прывезлі на нашыя землі саму з'яву заводзіць агарод каля дома. І шмат стагоддзяў на нашых землях татары вядомыя як вельмі крутыя агароднікі. Да гэтага часу Іўе адна з беларускіх сталіц яблыкаў, дзе мясцовыя татары вырошчваюць, найперш вельмі прыгожыя і смачныя яблыкі, але таксама цудоўна ў іх родзяць памідоры і шмат што яшчэ. Ага, а агуркі? І агуркі таксама. Пра агуркі я не проста так узгадаў. Лічыцца, што татары з сабой з Азіі на тэрыторыю Беларусі прывезлі на той момант незвычайныя для нашых земляў віды гародніны. І часам сярод іх узгадваюць яшчэ і агуркі. Гэтыя агуркі ўсё, гэта прыдумка. Міф з 90-х, стэрэатып пра нас, татарскі народ. Самае галоўнае, што мы прыўнеслі у Беларусь, гэта мы самі, людзі, чалавечы капітал так званы. Вы ж паглядзіце, Францішак Багушевіч, ягоны род, кажуць, наш, татарскі. Максім Богданович, беларускі паэт, таксама ад нас. Якуб Колас, вы што, думаеце, што ён проста так, Якуб? Ай, не зусім так. А браты Луцкевічы, натхняльнікі, пачынальнікі ўсяго беларускага. Это ж нашыя хлопцы. Вы бачылі іхныя скулы? Яны не могуць быць славянскімі. Вось так. Дарэчы, агуркоў хочаце? У мяне ўрадзілі сёлета. Такія смачныя, салодзенькія, хрумсткія. Аддам вам па зніжцы. Бярыце. Ха! Таксама мне незвычайная гародніна. Незвычайная. Ты бачыў, колькі яна ў крамах цяпер каштуе? Ведаеце, цяпер звычайная была незвычайная. Ага. І яшчэ важная прафесія татар на нашых землях гэта былі гарбары. Габра што? Яны гарбы рабілі? Не, боўдзілы, гэта ж гарбары, людзі, якія апрацоўваюць шкуры жывёлаў. Не чулі такога? Бедных бычкоў і свінак свежавалі. Да якіх свінак? Вы што? Бычкоў і авечак відавочна, але не свінняў, яны ж мусульмане. У іх культуры свіння гэта нячыстая жывёла, з якой нельга мець ніякіх спраў. Як гэта мусульмане? У нас жа ўсе хрысціяне. Тут што, мячэці будавалі? І што, і у гэтыя песні свае галасістыя спявалі? Так і будавалі, і спявалі, і цяпер будуюць, і спяваюць. І гэта і ёсць самае цікавае. Татары на працягу стагоддзяў захавалі на нашых землях сваю рэлігію, іслам. Яны вераць у Аллаха, робяць намаз 5 разоў на дзень, то бок моляцца. Яны будуюць свае мячэці з высокімі мінарэтамі. У Беларусі зараз ёсць некалькі мусульманскіх мячэцяў, прычым некаторыя з іх альбо гістарычныя, альбо стаяць на месцы старых гістарычных мячэцяў. І ўсё гэта разам складваецца ў вельмі цікавую, незвычайную, тутэйшую рэгіянальную традыцыю. Нечаканенька.
Цалкам пагаджуся, вельмі нечакана. А калі капнуць глыбей, то там яшчэ цікавей. Ісламская культура татар, відавочна, з цягам часу перамешвалася з мясцовай, з чаго выраслі часам нечаканыя звычкі. Ну, вось, напрыклад, расказваюць, што татарскія дзеці ў Іўе на хрысціянскі Вялікдзень таксама ходзяць па дамах і просяць падарункі. Ну, то бок традыцыі, якой дакладна няма ні ў якіх мусульманскіх краінах. Ну і шмат такога рознага. Але самае вялікае багацце гэтага пераплятення культур – гэта, канешне, кітабы. Закаручкі бачу, а кітабы не бачу. Ну, гэта і ёсць арабская вязь. У нейкі момант татары на нашых землях пачалі пісаць арабскай вяззю, але па-тутэйшаму. Ну, то бок, ці па-простаму, ці па-польскаму, ці нейкай мяшанкай. І гэта, па-першае, незвычайна само па сабе, ну, як так? А па-другое, татары удакладнілі некаторыя сімвалы арабскай вязі, каб дакладна перадаваць гучанне менавіта беларускай мовы тых часоў. Ну і па выніку арабская вязь лепш перадае гучанне беларускай мовы на 17 стагоддзе, чым, напрыклад, лацінка ці кірыліца. Прыехалі і пачалі свае парадкі наводзіць. Спачатку агуркі, а потым яшчэ за мову ўзяліся, так? Косік, ты мяне пужаеш, ты не ловіш сутнасці. Тут такая справа. Кірыліца, ну, наш асноўны алфавіт, прыйшоў да нас, зроблены пад царкоўна-славянскую мову. Ну, таму што разам з царкоўна-славянскай мовай прыйшоў. І таму пэўныя рэчы, якія, ну, напрыклад, Скары напісаў у пачатку 16 стагоддзя царкоўна-славянскім усетым алфавітам, мы зараз не зусім разумеем, як чытаць. Ну, вот написано ў кнізе «Понеже от прирождения знают гнезда свои». И мы не ведаем, як это читается. Понеже, ці понеже, прирождение, ці прирождение, гнезда, ці гнезда. Ну, хоць фонетика нам не зразумелая. А кітабы, як читаюцца, так і пішуцца. І таму значна лепш перадаюць гучанне беларускай мовы ў мінулым. Неймаверна, ашаламляльна. То бок выходзіць, яны такія сабе агароднікі-кніжнікі? Я найму сабе асабістага татарына-сакратара. Окей, я зразумеў сваю памылку. Мы проста пачалі не з самага галоўнага. Самае галоўнае, чым вядомыя літоўскія татары, гэта сваёй ваярскай справай. Яны цудоўныя ваяры. Іх Вітаўт для гэтага тут і пасяліў, і не прагадаў. На працягу стагоддзяў татары верна служылі гэтай зямлі. Пачынаючы з бітвы пад Грунвальдам, дзе яны ў арканы лавілі нямецкіх рыцараў, і скончваючы 20 стагоддзям, дзе татарскія дзеячы занялі высокія пасады ў войсках Польшчы, Літвы і нават БНР. А не хочаце запытацца ў мяне пра гена? Ну, бо вядома, у ісламе ж можна мець шмат жонак. Дык вас, пэўна, цікавіць, ці ў мяне іх няма вельмі шмат. Ну і тут я мушу вас расчараваць. У мяне толькі адна. Ну, у Беларусь мы прыўнеслі шмат чаго. Курбан, байрам, бячэці, мінарэты. Ну, але вось мнагажонства не прыжылося. Але, ведаеце, ну, я быў бы не супраць. Мустафа, что такое? Ты зноўку коні забыў навязать. Разбегліся ўсе. Иди цяпер сам лови. Ой, божачки, куды глядзелі мои вочы, калі я на тебе пагаджалася? І прычындалле ўсе па хаце раскідаў. Ой, я табе дам. На што мне ўсё гэта? О! Ведаеце, я мушу забраць свае словы назад. Бо мне гэнай адной вось так хапае. Часам і замнога. Ой. Мне трэба на вайну. Тэрмінова. Жонка, я збіраюся на вайну. Сядлай майго коня. Якую вайну? Ты што, здурэў? Ну, мяне доўга не будзе. Месяц мінімум, а можа і 2. Збірай мне з сабойку. Радзіма кліча. Так, дзе моя шабля? Эх, шабелька моя, дзе мой лук? Мне трэба ў бой. Ну і асноўны род войск татараў гэта, канешне, конніца, прычым лёгкая конніца. Ну вось гэтыя маленькія лукі, круглыя шчыты і мабільнасць. Лічыцца, што такі род войскаў, як уланы, пайшоў якраз ад літоўскіх татараў.
Ну, што еўрапейцы ў часы вось этих цяжкіх гусараў, рыцараў і там пазней нейкіх грэнадзёраў вельмі зацанілі лёгкую мабільную конніцу на нашых землях і пачалі выкарыстоўваць у сябе і назвалі яе уланы. Прычым ёсць версія, што слова уланы нават паходзіць ад асабістага прозвішча Улановіч, тутэйшага татарскага шляхціча з ВКЛ. Неймоверно, ошеломляльно. Ой, хопіць, ужо хопіць. Тимох, ты так рассказываешь про татараў, нібыта яны табе мех тых каштоўных агуркоў адсыпалі за рэкламу. А якое ў іх, дарэчы, было стаўленне да катоў? Да катоў? Ну, па гістарычнай традыцыі лічыцца, што Мухаммед, прарок Аллаха, катоў любіў. Таму стаўленне павінна быць добрае. Калі што, калі раптам я вас выкінуў, то ведайце, што яны вас прытуляць. Ну, а калі сур'ёзна, сапраўды, ёсць такая ў татар гістарычная асаблівасць. У адрозненне ад іншых народаў, у татар у часы ВКЛ, у часы Рэчы Паспалітай, нават пасля ў часы расійскай імперыі на дзіва пазітыўны брэнд на нашых землях. Ну, бо які б народ не жыў на чужой тэрыторыі, ўсё адно ўзнікае напружанне з мясцовымі. Ну і гэта хутчэй натуральна. І вось у беларуска-літоўска-польскіх татар праз стагоддзі гэтае напружанне было мінімальным. Пра татар усе часцей казалі як пра добрых ваяроў, агароднікаў, ну і агулам патрыётаў гэтай зямлі. Быў у 17 стагоддзі эпізод, калі асманы спрабавалі намовіць іх перайсці на бок адзінаверцаў, ну то бок на іх бок. Але тыя адказалі, што служаць краіне, якая іх прыняла. І такіх эпізодаў немала. Таму, падсумоўваючы, напэўна, сапраўды можна сказаць, што у літоўскіх татараў праз стагоддзі сфармаваўся вельмі пазітыўны гістарычны вобраз. І гэта яшчэ адна таямніца тутэйшых татар.